Добрый дзень, нашы дарагія чытачы. У гэтым годзе адзначае свой юбілей беларускі пісьменнік Васіль Быкаў. Не магу не сказаць аб гэтым пісьменніку. Вельмі люблю усе ягоныя апавяданні, аповесці і раманы. Некаторыя аповесці перачытвала шмат разоў. Хачу, каб нехта з вас адкрыў для сябе Васіля Быкава. Я не буду пераказваць біяграфію пісьменніка. Завастру толькі увагу на словах Чынгіза Айтматова. Ён у свой час сказаў пра беларускага пісьменніка такія словы. Лёс збярог нам Васіля Быкава, каб ён жыў і пісаў ад імя цэлага пакалення, ад імя тых, што юнакамі спазналі вайну. Пісьменнік пайшоў на вайну, калі яму было ўсяго 17 год. Ён усё бачыў на свае вочы, а потым пісаў пра вайну ўсё жыццё. Я не магу чытаць аповесці Быкава на адным дыханні. Яны не для хуткага чытання, над імі трэба думаць. Мяне заўсёды ўражвае тое, што амаль ва ўсіх аповесцях Васіля Быкава усе падзеі адбываюцца за 2-3 дні, а часам і за 1 дзень. За гэты час героі паспяваюць стаць роднымі. Мне хацелася б вылучыць адну аповесць. Яна не падобная да ўсіх астатніх. Альпійская балада. Гэта не толькі аповесць аб вайне, але і аб каханні. Каханне, якое раптам узнікла паміж двума ваеннапалоннымі, якія ўцяклі з лагера. Яе клічуць Джулія, яна італьянка і вельмі прыгожая. А яшчэ Джулія была па натуры вясёлай, яна ведала песню «Кацюша». Праўда, выконвала яе з акцэнтам. Іван Цярэшка – радавы баец з беларускай вёскі. Ён патрапіў у палон і вельмі хвалюецца. У палон рускім салдатам трапляць было нельга. Пасля уцёкаў лёс звёў Джулію і Івана. Яны правялі разам усяго 3 дні. Гэтыя дні Джулія будзе памятаць усё жыццё. Яны спрабавалі прайсці праз Альпы да югаслаўскіх партызанаў, але немцы кінуліся ў пагоню. Калі б Іван быў адзін, дык ён дайшоў бы, толькі пакінуць Джулію ён ужо не здолеў. Цярэшка выратаваў італьянскую дзяўчыну, якую за гэты час паспеў пакахаць, а сам застаўся назаўжды ў Альпах. Джулія нарадзіла сына, пра гэта яна расказала ў лісце, які адправіла ў родную вёску свайго Івана. Каханне, вайна, несумяшчальныя словы. Толькі і ў такой сітуацыі можна застацца чалавекам. І аповесць «Альпійская балада» яркае пацвярджэнне гэтым словам. На аснове гэтай аповесці зняты фільм. Праўда, ён чорна-белы, але цікавы, раю паглядзець. Упэўнена, што і фільм вам спадабаецца. Але ўсё ж прачытайце, калі ласка, гэтую аповесць. Чакаем вас у бібліятэках нашага раёна.